Я вот якраз я не вельмі люблю відэакантэнт. Мне ну неяк вачамі глядзець нешта я не магу ў такім тэмпе. Я чытаю хутчэй, чым ідзе відэа, таму я больш люблю літары. Ведаю, што маладзейшыя умеюць слухаць на падвоенай хуткасці, але мяне тады проста выносяць мазгі і там я не магу, так не умею. Спадарня Ірына, вы не паверыце, я калі адглядаю адзіняты матэрыял наш, я яго ставлю на X1,5, таму што мне хочацца хутчэй так, то сюды ўставіць, сюды выразаць. Я не здзіўлюся, калі нават Пеця, калі монтуе ён на X2 штосьці ставіць. Пеця, прызнавайся. Ну, супер, класна, бачыш. Ну так, конечно, я разумею, што інакш это просто відэа не пераглядзець. І калі чытаць можна па дыяганалі, так раз сабе я уже намаханымі вачамі так правяла, я в курсе. А это ж відэа, господи, это ж все трэба. Ну, я калі там, не ведаю, вяжу што-нибудь раз на 100 гадоў, там ці шыю, ці рэжу, то бок, ну, калі рукі занятыя, а галава вольная, я яшчэ магу там падглядаць полраза у там 5 минут. Хітрым ленінскім брушчурам. Да. Низко голову наклоняя, искоса, что-нибудь такое, да. А инакш, ну, мне просто шкода, меня подкидывает, так что-то я так долго сижу, что-то как-то тут это, вот, чему я не керую процессом, мне тяжко с видео разбираться.